Владимир Дубовка, прадзеда і ўнука. Недзе далёка ў вёсцы маленькай век дажываў свой дзедка старэнькі. Старасць не радасць, сядзе абедаць. Ежа льецца, слышкі ў дзеда, пазлівае чысты абрус, так і не заціркай ён і капусты. З гэтай прычыны дзеда старога есці саджалі каля парога. Там ён абедаў, там ён снедаў, там ён з унукам меў беседу. Дзедаў унучак, мамін сыночак, ножык узяўшы, сеў у куточак. Нешта майструе, нешта складае, будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае, любы сыночак, што ж ты майструе сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе, скрыначка быцца? Будзе, матуля, гэта карыцца. Як пастарэеце з татам абою, вас не прыму яе з сабою. Калі каля карыцца вас пасаджаю, позна зацеркі паналіваю. Тата на маму, мама на тату, глянулі мочкі, хто ж вінаваты? З гэтага часу дзеда старога больш не саджалі каля парога. Так, як усюды, у кожнай сямейцы, разам з сабою далі яму месца. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свеце з краю да краю. Хто пра яе і забудзецца, можа, унучак маленькі зноў дапаможа. Ён пачытае, хоць ведаюць людзі, але напомніць лішне не будзе.